Сябры, калі я сказал, что вось тут я прокопал такую ямину помеж двумя стенками. Ну, вось тут яна злучалася, мы ее выкопали. Вось тут вот выбрали гэтыя цеглы. Где было два шераги, памятаете, я вам показывал. Вось я тут выкопал. Конечно, я схлусил, что я ничего не знайшоў. Я знайшоў вось гэтыя рэчы. Ну, тут зноў такие прыгожыя каменчики, якія я збіраю сабе. Так само я нашел шкло. Ну, сказать, шкло якого гэта часу не бяруся. Ну, вядома, што гэта хутчэй за ўсё 20-е стагоддзе наша. Не наша, а мінулае. Вось таксама ашчэпачак шкла. Вось такі нейкі кавалачак шкла. Маленькі такі вось. Але тоўстага шкла. Значна тоўстага. Вось знайшоў таксама костачку маленькую. Вось. І знайшоў два цвікі 20-е стагоддзя. Вядома, нічога тут старажытнага напэўна няма. Все гэта больш сучаснае. І вось знайшоў нейкі скепік. Чагосьці не ведаю, нейкай ці то керамікі, ці чаго. З нейкімі рысамі. Яно роўнае. Калі думаць, што гэта шыфер, кавалачак, ну, то ён нейкі занадта роўны. Ну, не ведаю. Магчыма, гэта шыфер. Вось. Ну, тут ўжо каменчыкі проста. Так што вось такія рэчы. Сябры, адбылася тое, аб чым я папярэджваў. Вось з гэтага месца толькі што я зняў вось гэтую цэглу. Вось, і гэта наш славуты Іваноў. І, магчыма, ён зусім не Іваноў. Вось яго канцоўка. Нешта я вось і не магу разабраць. Зараз будзем адмываць і глядзець разам з вамі. Ну вось, сябры, сумненняў няма. Гэта сапраўды Іваноў. Іваноў. Бачыце, вось я вам набліжу. Вось тут першая частка неяк не зусім захавалася, але у нас выдатна яна захавалася на іншых цэглах. Тут захавалася вельмі цудоўна. Апошняя частка так нам неабходная, якой нам не хапала, каб зразумець, хто ж тут вытворца. І сапраўды Іваноў па-расейску. Іваноў. Магчыма, гэта нешта іншае. Хутчэй за ўсё Іваноў і апошняя літара. Ну, не магу разабраць, не скажу. Не магу разабраць. Якая гэта б не была апошняя літара, але гэта Іваноў дакладна ўжо. Можна упэўнена пра гэта казаць. Вось, таму што апошняя літара кепска адціснулася на сырцы цэглы, так? І вось мы не можам разабраць апошнюю літару. Іваноў. Быццам бы неяк новая лічба праглядаецца. Ну, навряд ці. Сябры, яшчэ одно пацверджанне, што мы капаем у культурным пласце ад 18 да нашых часоў. І вось экспанат 20-го стагоддзя, так сказаць, 1980-х гадоў. Вось такі корак ад бутэлькі віна, які зараз уже нідзе не вырабляюць. Памятаеце? Вось хто памятае старэйшага пакалення, майго пакалення, ну, пакалення маіх бацькоў. Вось тут напісана Рагачоў, вінзавод Рагачоў. Так, я лічу, гэта вельмі цікавая знаходка. Знаходка 20-го стагоддзя, другой паловы. Гэта завод Рагачоў. Вінзавод, він написано, завод, F, напэўна, фабрика, ці што гэта. Рагачоў на рускай мове. Вось. Завод Рагачоў. А тут просто значок нейкі. Вось гэты фірмовы. Цікавая знаходка. Зараз такое адразу кажу, што не вытвараюць, не робяць.
Вось, таму, вядома, гэты экспонат я таксама пакіну сабе ў калекцыю. Пакажу сваім гасцям калі-небудзь, ну, яшчэ каму. Вось, нагадваю, што такія рэчы ўжо не робяць у наш час, у 21 стагоддзі. Віно такімі вось коракамі не закрываюць. Ну, я не ведаю, на жаль ці не на жаль, але гэта таксама пэўная гісторыя, ну, да нас набліжаная.